Прывітанне, даражэнькі. На днях суполкай умовы для мовы і Ігорам Случаком створана петыцыя аб тым, каб квіткі на чыгуначны транспарт у нас в Беларусі прадавались на любы транспарт па-беларуску. На дадзены момант можна толькі на эканом-класа і цяпер бізнес-класа электрычкі набыць такія квіткі. Кожны з вас можа зрабіць нашу Беларусь крыху лепшай, крыху больш беларускай. Многія з вас, хутчэй за ўсё, падпісаліся за каго-то з кандыдатаў на кандыдаты, як гучыць, на гэтыя выбары. Ці то за Бабарыку, ці то за Ціхановскую, ці то за Канапацкую. А гэта прасцей. Зрабі это зараз, падпішы. Разам мы сила. В описании прамая спасылка. Да пабачэння, даражэнькі.